Якую гульню пачаў Лукашенко і каго ён дазволіў мачыць? На што намякае Наталья Эйсмонт, а таксама дзе прайшлі затрыманні высокіх начальнікаў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Складаная гульня Лукашэнкі, яго нечаканая мягкасць і гучныя каментарыі Натальі Эйсмонт. На выхадных стала вядома пра вызваленне Юрася Зянковіча, раней асуджанага на 13 гадоў фігуранта гучнай справы пра захоп улады. Гісторыя разгортваецца феерычная і вельмі няпростая. Юрась Зянковіч хоць і мае амерыканскае грамадзянства, але сам ён беларус, які раней быў вядомы сваёй палітычнай актыўнасцю. Ён быў актывістам партыі БНФ, абіраўся ў Ждановіцкі сельсавет і мінскі райсавет на мясцовых выбарах. Прычым падчас свайго дэпутацтва Зянковіч дабіўся, каб у пасёлку была вуліца імя Васіля Быкова. У 2007 годзе ён разам з бацькамі эміграваў у ЗША, атрымаў там грамадзянства і займеў адвакацкую ліцэнзію, па якой займаўся міграцыйнымі справамі. Адначасова Зянковіч часта прыязджаў у Беларусь, дзе нават спрабаваў вылучацца ў дэпутаты палаты прадстаўнікоў і заяўляў пра прэзідэнцкія амбіцыі. Варта адзначыць, што ўсе гэтыя дзеянні Зянковіча рабілі шмат шуму, але не больш за тое. Стаць лідарам у беларускіх колах унутры краіны ці хаця б у эмігранцкіх ён так і не здолеў. Але ж апошні візіт Зянковіча на радзіму скончыўся дрэнна, бо вясною 21 года спецслужбы затрымалі яго разам з беларускім паліттэхнолагам Александром Фядутам у Маскве. Іх абвінавацілі ў падрыхтоўцы да захопу ўлады. Маўляў, у расійскай сталіцы гэтыя двое сустракаліся нібыта з генераламі ўзброеных сіл Беларусі, у якіх шукалі падтрымкі ў падрыхтоўцы дзяржаўнага перавароту. Праўда, аказалася, што гора змоўшчыкаў даўно вялі спецслужбы, якія сачылі за імі і нават запісвалі на відэа іх сустрэчы. Выглядала, што, скарыстаўшыся наіўнасцю Зянковіча і Фядуты, КДБ зладзіла маштабны спектакль пра страшную змову і дзяржаўны пераварот. Пазней і сам Лукашенко расказваў, як гэтыя змоўшчыкі планавалі замах на яго сям'ю і яго асабіста. Мы обнаружили работу явно иностранных спецслужб, скорее всего, Центрального разведывательного управления, ФБР, не знаю, кто там с американцев работал. Мы обнаружили их желание явиться в Минск и уже заняться организацией покушения на президента и детей. Мы по каналам соответствующим предупредили и Россию, и других, чтобы были в теме «Не дай Бог, ответ будет жесточайшим». Мы их захватили в Москве, они побоялись из США. Прилетели агентура, какой-то Зянковіч. У выніку па справе асудзілі траіх, зрабіўшы яшчэ адным фігурантам Рыгора Кастусёва, старшыню партыі БНФ, які проста быў у агульных чатах і часам удзельнічаў у сазвонах. Кастусёў і Фядута атрымалі па 10 гадоў калоніі. Зянковіч падпісаў пагадненне са следствам, але па выніку атрымаў больш за ўсіх. Спачатку яму выпісалі 11 гадоў калоніі, а затым судзілі зноў па іншых артыкулах і павялічылі гэты тэрмін ажно да 13 з паловай гадоў. Здавалася, плёс Зянковіча сумны і зразумелы. Калі Лукашенко лічыць яго арганізатарам замаху на сваё жыццё, то сядзець прыйдзецца доўга і ў цяжкіх умовах. Але ж у 24 годзе адбыўся нечаканы паварот. Перад прэзідэнцкімі выбарамі ў ЗША Лукашенко вырашыў згуляць амерыканскую карту. Зянковіча перавезлі ў СІЗА КДБ і знялі ў прапагандысцкім фільме, дзе ён прасіў Дональда Трампа і Камалу Харрыс, у залежнасці ад таго, хто стане прэзідэнтам ЗША, дапамагчы яму вярнуцца ў Тэхас. У інтэрнэце пасля гэтага абмяркоўвалі перадусім не сказанае Зянковічам, а яго знешні выгляд, бо вязень беларускай турмы ў кадры выглядаў вязнем канцлагера. 17 студзеня 2025 года з'явілася новае відэа з удзелам Зянковіча. Ён выглядаў значна лепш, а здымалі яго не ў турэмнай робе ў СІЗА, а ў памяшканні гэтэля Еўропа ў цэнтры Мінска. Статус Зянковіча тады заставаўся незразумелым, але вось цяпер стала вядома, што ён на волі. Ён выехаў спачатку ў Літву, а адтуль у ЗША. Цяпер Зянковіч праходзіць праграму рэабілітацыі ў Тэхасе. Лукашенко пра яго вызваленне маўчыць, але ж відавочна, што ён чакае нейкай зваротнай рэакцыі ад амерыканскіх уладаў. Пра гэта дае зразумець і кароткі каментарый Натальі Эйсмонт, якая заявіла, што Зянковіча адпусцілі па просьбе адміністрацыі прэзідэнта ЗША. Логіка Лукашэнкі тут простая, паказаць, што з ім можна дамаўляцца і што ён гатовы ісці на саступкі. Чаго ён хоча, таксама вядома. Зняцця, калі не ўсіх санкцый, то хаця б іх часткі.
Адметны і яшчэ адзін момант. Зянковіч ужо ў Тэхасе. Кастусёў, якога праз хваробу памілавалі яшчэ раней, таксама на волі. Па выніку адзіны фігурант той справы пра змову, які застаўся за кратамі, гэта Аляксандр Фядута. І яго Лукашенка, падобна, шкадаваць не збіраецца. Усё ж у 90-е Фядута быў блізкім паплечнікам Лукашэнкі, які пасля перайшоў у апазіцыю. А такога Лукашенка звычайна не даруе, бо вядома, што так званых былых сваіх ён лічыць здраднікамі і ненавідзіць значна больш, чым умоўных чужых. Эйсманты на Майбаху, а Баскаў на Бентлі. Хакейны сезон у Мінску закрылі шыкам-бляскам і дурным густам. Свята з гэтай сумнеўнай нагоды зладзілі ў рэстаране «Лебядзіны» ў Драздах, які вельмі любіць так званая беларуская эліта. Напрыклад, там жа гулялі вяселле лукашэнкаўскай унучкі. Цяпер жа хакейныя і каляхакейныя персанажы зладзілі каля рэстарана парад дарагіх аўтамабіляў. Старшыню Федэрацыі хакея Беларусі Аляксандра Богдановича прывезлі на флагманскім электракрасоверы кітайскага прэміум-брэнда «Хунцы». Гэты люксавы аўтамабіль часта называюць кітайскім Роллс-Ройсам. Сенатар Дмітрый Баскаў прыехаў на чорным Бентлі Континенталь GT. Наталья і Іван Эйсманты прыбылі на прэміяльным Мерседес Майбах GLS 600 з палепшаным раскошным аздабленнем і дадатковымі функцыямі, які каштуе каля 400 тысяч даляраў. Зразумела, што машыну Эйсманты ўзялі на пракат, але нават у аренду проста так падобнае аўто не знойдзеш, бо занадта ўжо эксклюзіўная модель. Не адставалі ад функцыянераў і спартсмены. Так, напрыклад, брамнік мінскага «Дынама» Васіль Демченко прыехаў на рэтра-аўтамабілі Rolls-Royce. А вось трое хакеістаў прыехалі на вось такім лімузіне-карэце. Гэта таксама пракатнае аўто, прычым па мерках хакейных зарплат яшчэ і бюджэтная. Адна паездка на такім уродцы каштуе 200 беларускіх рублёў. Загадкавыя затрыманні важных кіраўнікоў. Як паведаміла выданне «Флагшток», на мазырскі нафтапераапрацоўчы завод прыйшлі сілавікі. Па інфармацыі журналістаў, затрымалі як мінімум 5 высокапастаўленых работнікаў. Пакуль што вядомыя імёны дваіх. Гэта начальнік юрыдычнай службы Ігор Драгель і дырэктар па рэканструкцыі і развіццю Аляксандр Гуд. Таксама затрымалі жонку аднаго з кіраўнікоў завода. Імя жанчыны таксама невядомае, але раней за распаўсюд экстрэмізма ўжо затрымлівалі і судзілі жонку Ігора Драгеля Лілію. Прычыны цяперашняй аблавы невядомыя, але работнікі прадпрыемства мяркуюць, што гаворка тут ідзе пра карупцыю, а не пра палітычныя матывы. Таксама крыніцы «Флагшток» адзначаюць, што пасля затрыманняў генеральны дырэктар завода Віталь Паўлаў быў вельмі раздражнёны і зрываўся на падначаленых. Гучныя разборкі сярод прыхільнікаў Лукашэнкі. Цяпер адна частка праўладных актывістаў і прапагандыстаў зноў накінулася на іншую. Прычым адбылося гэта пасля нервовых апраўданняў Лукашэнкі пра георгіўскія стужкі ў Беларусі. Выглядае, што паступіла каманда мачыць занадта ўжо прарасійскіх дзеячаў, якія тую сітуацыю са стужкамі і нагняталі. Па выніку на адрас Бондаравай і іншых падобных персанажаў пачалі ўжо гучаць адкрытыя абразы. Імёны не называюць, але ж намёкі зразумелыя. Прапагандыстка Саўбелкі Гладкая называе гэтых новых ворагаў чарвямі. Канал Людажоры называе іх невялікай групкай бажавольных, а Рыгор Азаронак перапосціў пост пра лікбез, які ў гэтым выпадку расшыфроўваецца як ліквідацыя бязграмотных ворагаў народа. Карацей, выглядае, што Лукашенка негалосна даў дабро на адстрэл тых сваіх прыхільнікаў, якія сваёй залішняй крыклівай актыўнасцю пачынаюць яму шкодзіць. Так гэта ці не, мы даведаемся ўжо хутка, калі ўслед за прапагандыстамі ў гульню уступяць і сілавікі. Лукашенка дзякуе сілавікам і не забывае пра сваіх сваякоў. Сёння ён уручаў дзяржаўныя ўзнагароды і ў сваім выступе падзякаваў тым, на кім у прынцыпе і трымаецца яго ўлада апошнія 5 гадоў. 8 мирных десятилетий прошло, а нас проверяют на прочность практически ежедневно. И люди в погонах постоянно на боевом посту. Среди награжденных орденами и медалями, как всегда, немало представителей нашего силового блока. О ваших подвигах публично не говорят порой, но я хочу, чтобы все знали. Вы, ребята, герои. Спасибо вам за службу. Свой медаль Францыска Скарыны атрымала і нявестка Лукашэнкі Ганна Сялук. Гэта падзяка ад яе цесця за прапагандысцкі марафон адзінства, які некалькі месяцаў ездзіў па ўсёй Беларусі перад выбарамі. Маштабныя скарачэнні абяцаюць на беларускай чыгунцы.
На апошняй нарадзе кіраўнік ведомства Валер Вярэніч анансаваў аптымізацыю штату на 30%. Праўда, з уцечак пра яго словы пакуль не зразумела, ці гаворка ідзе толькі пра мінскае аддзяленне ці пра белчыгунку ў цэлым. Калі аптымізацыя закране ўсю чыгунку, розгалас будзе вялікі, бо агульная колькасць супрацоўнікаў на сёння складае каля 61 тысячы чалавек. Гэта значыць, што скарачэнні могуць закрануць прыкладна 18 тысяч работнікаў. Шакуючая і таямнічая гісторыя. Каталіцкі ксёндз атрымаў гіганцкі тэрмін у калоніі. Святара віцебскай дыяцэзіі Анджэя Юхневіча затрымалі яшчэ год таму. Спачатку яму далі 15 сутак за бел-чырвона-белы сцяг і сцяг Украіны ў сацыяльных сетках. Пасля яго судзілі яшчэ тройчы і кожны раз давалі новыя 15 сутак арышту. Затым стала вядома, што ксяндза перавялі ў СІЗА і завялі на яго крымінальную справу. Падрабязнасці трымалі ў сакрэце, а цяпер прайшоў суд, але пасяджэнне таксама вялі ў закрытым рэжыме. Вырак шакуючы. Святар атрымаў 13 гадоў калоніі. Прычым падобна, што па выніку судзілі святара не за палітыку, бо ў раскладзе судоў па справе Юхневіча указываліся артыкулы, звязаныя з палавымі адносінамі з непаўналетнімі. Паводле інфармацыі выдання «Католік Лайф», на працэсе ксёндз цалкам адмаўляў віну. Таксама выданне піша, што абвінавачванне будавалася на паказаннях адной альбо некалькіх ахвяр і тычылася падзей прыкладна 10гадовай даўніны. Прырода нарабіла бяды. У Петрыкаўскім раёне Гомельскай вобласці маланка трапіла ў поле, дзе на вольным выпасе знаходзіліся жывёлы. У выніку здарэння цяжка пацярпеў жывёлавод аднаго сельскагаспадарчых прадпрыемстваў. Мужчына жывы, але ў якім ён стане, невядома. Таксама ад удару маланкі загінула 71 карова. Цуд адбыўся ў Брэсце. Там патануў 4гадовы хлопчык, але ратавальнікам удалося вярнуць яго да жыцця. Малога заўважылі ў штучным вадаёме, і калі яго выцягнулі, то ён ужо быў у стане клінічнай смерці. Ратавальнікі пачалі рэанімаваць малога і займаліся гэтым да прыбыцця медыкаў. У выніку хлопчык выжыў і цяпер знаходзіцца ў мясцовай бальніцы. Жорсткая заява міністра інфармацыі. Марат Маркаў у кулінарнай перадачы на СТБ выказаўся пра цэнзуру ў СМІ. Ён не проста не хавае, што ў Беларусі поўным ходам выкарыстоўваецца цэнзура ў медыа. Ён адкрыта кажа, што жорсткія меры і цэнзура – гэта правільныя і неабходныя, на яго думку, меры. Не заниматься контролем – это не может позволить себе ни одна страна. Контролем в том числе и СМИ. Если ты хочешь, чтобы закон преобладал во всех сферах, включая в работе на информационном пространстве, цензура крайне необходима. Это обязательное условие в деятельности любого государства. Дзіўныя паводзіны сілавікоў. Пакуль Лукашенко рыхтуе беларусаў да прыезда сотень тысяч пакістанцаў, міліцыя палохае іншых працоўных мігрантаў. У Першамайскім раёне Віцебска мясцовыя сілавікі арганізавалі прафілактычную сустрэчу з грамадзянамі Туркменістана, якія працуюць таксістамі, пасля таго, як аднаго з іх выслалі з краіны за парушэнне правіл дарожнага руху і іншыя адміністрацыйныя парушэнні. Цяпер міліцыя прыгразіла і іншым туркменскім гасцям высылкай і забаронай на ўезд. Прысутных папярэдзілі, што ў выпадку парушэнняў, цытата, выдварэнне будзе непазбежным, а падпалкоўнік міліцыі Тацяна Зверава заявіла мігрантам, што дазвол на пражыванне – гэта не прывілей, а адказнасць. Роман Пратасевіч зноў выйшаў у эфір. Былы блогер, зваршчык, а цяпер велакур'ер пахваліўся сваімі планамі. Яшчэ нядаўна ён жаліўся, што не можа знайсці працу па душы і марыць пра медыа, а цяпер Пратасевіч кажа, што вырашыў стаць барменам. Маўляў, пачынае новае жыццё і хутка пачне навучанне. Але і гэта не ўсё. Таксама Роман вырашыў навучыцца граць на гітары і спяваць. Ён ужо выбраў сабе гітару за 430 рублёў і шукае курсы па вакале. Каб аплаціць гэта ўсё, Роман просіць пра матэрыяльную дапамогу ў сваіх чытачоў. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дызлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.